Францыск Багушэвіч, славуты паэт і журналіст другой паловы XIX стагоддзя. Аўтар першых кніг прафесійнай паэзіі на сучаснай беларускай мове: «Дудка беларуская» і «Смык беларускі». Братцы милые, дети земли матки маёй, вам, афяруючы працу сваю, мушу з вами пагаварыць трохі аб нашай долі нядолі, аб нашай бацькавай спрадвечнай мове. Божа добрых людцоў, як навучылі мяне чытаць, пісаць. З той пары я шмат дзе быў, шмат чаго видел і чытаў. Так пераканаўся, што мова нашая ёсць такая ж людская і панская, як і французская, альбо нямецкая, альбо іншая якая. Чытаў я ці мала старых папераў, па 200, па 300 гадоў таму пісаных у нашай зямлі і пісаных вялікімі панамі нашай мовы чысцюткай. Увидеўшы гэта, я часта думаў: Божа ж мой, Божа, што ж мы за такія бяздольныя, якіясь са жменькай народу і друкаваныя ксёнжачкі і газеты і набожныя пісанні маюць, а мы? Нас жа не жменька, а мільёны, больш і шмат больш, не раўнаючы з іншымі. А можа, і сапраўды наша мова такая, што з ёю нічога добрага ні сказаць, ні напісаць не можна. О не, наша мова для нас святая, бо яна нам ад Бога данная. Яно добра, і нават і трэба знаць суседскую мову, але найперш трэба знаць сваю. Хто найперш мае пашаноту да сябе, таму чэсць вечная і ад жывых людзей, і ад бацькавых касцей, а казаць ёсць шмат чаго. Спрадвеку, як наша зямелька, дык усе яе Беларусяй звалі. І не дарма ж гэта. Не вялікая, не малая, не чырвоная, не чорная яна была, а белая, чыстая. Шмат было такіх народаў, што страцілі найперш мову сваю, так як той чалавек перад скананнем, которому мову займе, а потым і зусім замёрлі. Не пакідайце ж мовы нашай, беларускай, каб не ўмёрлі. Пазнаюць людзей ці па гаворцы, ці па адзежы, хто якую носіць. Отож гаворка, язык і ёсць адзежа душы. Можа, хто спытае, где ж цяпер Беларусь? Там, братцы, яна, где наша мова жывець. Яна ад Вільна да Мазыра, ад Вітэбска за малым не да Чарнігава, ад Камянца места аж да Вязьмы, ад Дняпра ракі да Нёмана, где Гродна, Мінск, Магілёў, Вільна, ды шмат мястэчак і вёсак. А где Беларусь ёсць, там і мова народа беларускага мусі быць. Не пакідайце мовы нашай, беларускай, каб не ўмёрлі.